шашлыком? Ой, господи, скоро носить. Добрый день, уважаемые любители футбола. Приветствую вас на стадионе Артём ПГУ на матче чемпионата Республики Беларусь по женскому футболу. Сегодня встречаются команды Зорко ПГУ и команда футбольного клуба «Мир». Благодарим вас за то, что вы пришли сегодня на наш стадион и желаем вам получить удовольствие от игры. Мы с нетерпением ждем начала матча, который пройдет в духе честной игры, и желаем удачи команде. Помните, что в футболе нет места расизму. Главные тренеры определили следующие стартовые составы. Футбольный клуб «Мир». Номер 12. Малаева Полина. Номер 4. Кашинская Анна. Номер 10. Товаревич Калина. Номер 17. Основнович Наталья. Номер 23. Марчик Виктория. Номер 30. Красикова Анна. Номер 33. Гиба Елизавета. Номер 71. Хас Анна. Номер 73. Побегайла Анастасия. Номер 77. Сверко Александра. Номер 99. Суровцева Милана. Главный тренер команды Андрей Пушкин. Состав команды Зорко ПГУ. Номер 1. Екатерина Камрюк. Номер 3. Финансы Кристина. Номер 4. Иванчик Дарья. Номер 6. Мирошниченко Яна. Номер 7. Воскобович Надежда. Номер 8. Капыша Ольга. Номер 11. Егорка Ирина. Номер 18. Белков Ярослава. Номер 19. Верчин Полина. Номер 22. Протникова Диана. Номер 23. Баку Диана. Главный тренер команды Русецкий Сергей. На сегодняшней игре работает судейская бригада в следующем составе. Главный судья Националитова Юрия. Первый помощник судьи Мару Антон. Второй помощник судьи Наливайка Анна. Четвертый судья Иванов Иван. Инспектор матча Василий Калинов. Пожилой гаишник всю жизнь считал, что Рублевский пост это где-то на... Ой, то есть, что Великий пост это где-то на Рублевском шоссе.
Холодненький хоть? Ты видишь, какую фигню придумал? Пульт сломался, вот этот вот, который родной. А у этого приемник только здесь, поэтому пришлось вывести. От старых камер оставались пульты. Правда? Он этот на магнитике поставил. Знаешь, сколько заплатили за пульт? Пульты не ремонтируем, да? Типа вот это. Значит, шнур от пульта 125 рублей. Если пульт в сборе, значит 250 рублей. Это на сумму. И самое интересное, что в интернете, вот я посмотрел, да, нашел шнур. Ну, там же мульт сейчас, мультиразъемный. Значит, шнурок этот стоит минимум 99 рублей. Стакан есть? Где-то свой был, только не понимаю где. Вот это стоит. Может, вокруг. Да я тебе предлагаю, если хочешь. Нет, спасибо.
Добрый день усім аматорам беларускага жаночага футболу. І сёння нас вітае стадыён Рацар БДУ, што па вуліцы Самарскай у Мінску. І першае, што я хочу зрабіць, гэта павіншаваць усіх вас з тым, што мы з вами адчыняем першы тур юбілейнага 30-го чэмпіянату Беларусі па футболе сярод жанчын. І гэты першы тур адразу дае нам вельмі цікавую вывеску мінскае дэрбі паміж футбольным клубом Мінск і зоркай БДУ. Зараз мы праслухаем дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь і перайдзем. Сёння ў гэтым мінскім дэрбі паміж сабой згуляюць адны з найбольш тытулаваных каманд у беларускім жаночым футболе. Калі пералічваць усе ўзнагароды гэтых каманд, не атрымаецца скласці іх у нейкі адзін пакой. І калі атрымаецца гэтых медалёў, трэба адзначыць, што зорка БДУ, гаспадар сённяшняга матча, мае 11 срэбраў і 4 бронзы чэмпіянату Беларусі. І толькі ў апошнім сезоне зорка скончыла сезон жаночай лігі без медалёў. Калі кранацца гісторыяй футбольнага клуба Мінск, трэба адзначыць, што гэта адна з найбольш тытулаваных каманд у ўсім беларускім жаночым футболе. 7 чэмпіёнстваў, 2 срэбраныя медалі, 1 бронзавая. І па паказчыках залатых медалёў футбольны клуб Мінск прайграе толькі футбольнаму клубу Букурчанка, які мае 9. Таксама трэба адзначыць, што каманды маюць гульні і ў еўракубках. Напрыклад, зорка БДУ гуляла ў 1/16 лігі чэмпіёнаў у 2010 годзе, а Мінск з'яўляецца пастаянным прадстаўніком Беларусі у гэтым еўратурніры. Звернемся да стартавых складаў каманд і пачнем з гаспадароў поля каманды зорка БДУ. Зоркі БДУ на браме гуляе сёння Кацярына Камлюк пад першым нумарам, у абароне Лілія Жыголка, нумар 11, Крысціна Кіянка, нумар 3, Ольга Капыша, нумар 8, і Паліна Гіршыц, нумар 19. У абароне Міраслава Зубко, нумар 18, Діана Трапнікова, нумар 22, нумар 4 Дар'я Іванчык, нумар 6 Яна Мірошніченка. І тандем атацы складаюць нумар 7 Надзея Васкабовіч і нумар 23 Діяна Бакру. У Мінска склад за зіму змяніўся тотальна. Мінск, які існаваў у мінулым сезоне, сваё існаванне спыніў, і зараз за футбольны клуб Мінск выходзяць дзяўчаты з зборнай да 19 гадоў АБФФ, якія менавіта пад вывескай Федэрацыі футбола гулялі ў апошнім сезоне. Звернемся да склада футбольнага клуба Мінск. На браме нумар 12 Паліна Малеева, у абароне нумар 77 Александр Цверко, нумар 23 Вікторія Марчык, нумар 30 Анна Красікова, нумар 33 Елизавета Гіба, у абароне
Номер 10 Карина Товаревич. Номер 4 Ганна Кашинская. Номер 99 капітан команди Мілана Суровцева. І ось якраз Мілана з м'ячом і протягує атаку своєї команди. Вельми небезпечний пас і стріл по брамі Катерини Камлюк, але голкіпер Зорки відбиває м'яч і відводить небезпеку від своєї брами. Протягнемо про склад Мінська. Номер 73 Анастасія Побігайло і у атаці номер 17 Наталія Осмакович і номер 71 Ганна Сас. Я кажу, що Мінськ доволі тяжко перезимував і з того складу, який гуляв у кожному сезоні, сьогодні на полі ми можемо бачити тільки Анастасію Побігайло і Ганну Сас. Останні дівчата перейшли у склад Мінська з складу збірної до 19 років. Були у Мінська і цікаві трансфери на вихід, поговоримо про їх. І треба відзначити, що найбільш цікавими трансферами з'являється трансфер брамниці збірної Білорусі Наталі Воскобович, яка долучилася до моцної російської команди «Зорка-2005». Оборонця Ганна Козюпа перейшла у хорватський «Спліт». Так само треба відзначити, що лідер Мінська по оборонця Настасія Харланова вирішила скончити кар'єру і на матчі за Суперкубок уже працювала експертом разом з моїм колегою. Так само треба відзначити, що були трансфери і у стан головних суперників Мінська. Наприклад, оборонця Надежда Сісе з Берегославної Кості, а по-французьку Кот-д'Івуар перейшла у стан Мінського Динамо. Так само є ще один цікавий трансфер, про який треба поговорити вже в контексті розмови про ЦРБДУ, не Зорку БДУ. І ось така ось небезпека у нас брами Мінська, але розібралися дівчата. З фланг спробують дівчата вийти з оборони, але всі ці попытки перебувають у Зорки. І ми бачимо, що навіть аут заробили Зорку БДУ, і буде його скидувати Дар'я Іванчик, номер 4. Доволі хутко це стандарт Іванчик, але ніякої безпеки для Мінська, бо оборонці Мінська відвели небезпеку від своєї брами. І знову Іванчик буде вкидувати аут для брами Мінська. Я ще один аут. Это уже напоминает некий американский футбол, где команды отгуливают свои ярды. Такий небезпечний закид і не пройшов простріл, і рикошет був достатньо небезпечний, і називається проблема Мінська у вольника своїх ворот. Треба відзначити, що сьогоднішній матч дебютний для Андрея Юрійовича Пишника, для головного тренера футбольного клубу Мінськ. І з перших хвилин його команда має проблеми у грі. З перших хвилин Зорка достатньо небезпечна, створює моменти. Ви зараз глядимо, чим може показати Мінськ. Програє нападниця Мінська, коли не помиляюсь, це була Мілана Суровцева, забіг своєї суперниці з Зорки БДУ і тільки аут з гэтага атлетичного супротистояння здобуває футбольний клуб Мінськ. Штрафной і гульцов Зорки БДУ. З центральних оборонців на брамницю спробує вийти з оборони Зорка, але не вдимається Мінську високий пресінг, тільки ви зараз футболістки Мінська спробують сюди брати м'яч.
але Зорка захоўвае кантроль і спрабуе выйсці з сваёй палавіны поля, але праз такія пасы ні са сваёй палавіны поля не выйдзеш, але і можна і момант правесці. Ось і першы фол матчы фіксіруе беларуская брыгада арбітраў, якую узначальвае магіляўчанка Алена Коноплянікова. Асістэнтам яе Антон Марус, таксама з Магілёва, і Ганна Налівайка з Асіповічаў. Інспектор матча Васілій Каліноўскі з Мінска. Калі кранацца трансфераў Зоркі, то дастаткова спакойна перазімувала гэта каманда, захавала касцяк, але ўсё ж такі трансферы на уваход, трансферы на выхад у Зоркі былі. Але паглядзім зараз атаку Мінска і потым кранемся трансфераў Зоркі. Суруцава заходзіць у штрафную, ідзе на прастрэл, але выжимаюць яе суперніцы. І стрэл! І гэта гол! Здавалася б, не вельмі небяспечная сітуацыя, але Ганна Сас, адна з тых двух дзяўчат, якая засталася ў Мінску, знайшла свой момант і паразіла браму Зоркі. Ужо на 8-й хвіліне. Здавалася б, усё зрабілі абаронцы Зоркі для таго, каб перадухіліць гэту небяспеку, але знайшла свой момант Ганна Сас і адзначылася першым для Мінска голам. Спадзяюся, што дзяўчаты з двух мінскіх каманд падтрымаюць той тренд, які задалі іншыя дзяўчаты ў першых двух матчах і прадэманструюць нам яскравы атакуючы футбол з вялікай колькасцю забітых мячоў. І вось адразу спрабуе выраўняць гульню Зорка, але нічога не атрымліваецца, перахоп ад Мінска і дастаткова ўпэўнена выходзіць Мінск з абароны праз якийсь кароткі сярэдні пас. Зараз з мячом Смыковіч, яна надае перадачу на Сас, якая адзначылася голам. І праходзіць гэты дальні закід ад Ганны Сас на фланг. І зноў небяспеку стварае Мінск, але Мілана Суруцава ўжо не паспявала за гэтым мячом. І пачынае галкіпер Зоркі Зарына Камлюк гульню ад сваіх варот. І ўжо больш актыўна ўключаецца Мінск у актыўны прэсінг, у адбор. І дастаткова цяжка выходзіць Зорцы з абароны, але зараз праз таксама серыю кароткіх сярэдніх пасоў атрымліваецца гэта у Зоркі БДУ. Калі казаць пра трансферы сённяшніх гаспадароў, то, як я адзначаў, перазімавалі яны дастаткова добра, захавалі, як кажуць, касцяк каманды, але, напрыклад, абаронца Эльвіра Уразаева, якая много гадоў гуляла ў складзе Зоркі БДУ, вырашыла скончыць кар'еру, і гэта даволі сур'ёзная згуба для складу Зоркі БДУ. І вось так зараз зноў ствараецца небяспека, зноў праз памылку абаронцаў Зоркі, і спрабаваў разгортваць сваю атаку Мінск, але змагла Зорка адбіцца і перавесці мяч на палову поля Мінска. Таксама трэба вось такі дастаткова спрэчны аут, але ўсё бачыць Антон Марус і даць аут на бок клуба Мінск. Атаку Зорка БДУ, раз такі полуфланг, закід. Прымаецца гэты закід у штрафной, але у межах правіл адбірае мяч абаронца Мінска і прыцягваецца ўжо гульня атакай дзяўчат белай формы.
І ось така була попытка перахопа, але Мінск вяртае сабе кантроль над мячом на палове поля зоркі і зноў стварае такую небяспечнасць, зноў ідзе пас у тую зону, з якой забівала Ганна Сас, і нехта з гульцоў зоркі пасля падката ляжыць на газоне. Гэта Діана Трапнікова, вельмі вопытная футбалістка, атрымала нейкае пашкоджанне на гэтым дастаткова жорсткім, халодным, сакавіцкім полі. Пра трансферы зоркі трэба таксама адзначыць, што згубіла каманда у трэнерскім штабе. Сышоў з яе Артём Булойчык, які вырашыў вярнуцца ў Віцебск і дапамагаць Евгену Чарнохіну ў асноўным складзе мужчынскай каманды. І вось зараз такі небяспечны выхад з абароны зоркі, перахоп ад Мінска, і зноў з гэтай памылкі ствараецца атака дзяўчат у белым, і зноў Мінск карыстаецца менавіта памылкамі зоркі. Таксама, калі казаць пра вяртацца да трансфераў, то цікавы быў трансфер Вікторыі Крыловай, якая 18 студзеня сышла з каманды, але ўжо 5 лютага Вікторыя вярнулася і падпісала новы кантракт з зоркай БДУ. Калі казаць пра трансферы на ўваход, то гэта Лілія Жыголка, якая з'яўляецца выхаванкай акадэміі зоркі БДУ, але не атрымалася ў першы раз. І вось такая небяспека у варот зоркі БДУ, якая перарастае ў гол! Якая перадача ад Міланы Сураўцавай, як паўабаронца знайшла гэты момант. Амаль у падзенні аддала пас, і Мінск робіць лік 2-0 на сваю карысць. І ўжо другі гол на 14-й хвіліне прапускае брамніца Кацярына Камлюк, якая таксама з'яўляецца выхаванкай акадэміі зоркі БДУ, якая таксама сыходзіла з гэтага клуба і толькі перад гэтым сезонам вярнулася ў родную каманду. Але пакуль не дапамагае абарона сваёй брамніцы добра пачаць новую старонку, новы этап кар'еры у зорцы БДУ. Таксама трэба адзначыць прыход паўабаронцы Діяны Шмароўскай з Нёмана. За Нёман яна правяла 49 гульняў, забіла 8 мячоў і з'яўляецца такой дастаткова добрай дапамогай для футбольнага клуба зорка БДУ. І вось зноў аут на карысць футбольнага клуба Мінск на карысць зоркі каля ворот Мінска. І зноў такі як штатны выканаўца аўтаў Дар'я Іванчык укідвае мяч, але перахапляе мяч Мінск, і ў Міланы Сураўцавай мяч ужо знаходзіцца. Яна разгортвае атаку праз цэнтр, і зноў гэты дальні закід, зноў гэта дальняя перадача, якая праходзіць як нож праз масла праз усю абарону зоркі, і зноў Мінск стварае небяспеку і ідзе да свайго трэцяга гола. Але Кацярына Камлюк зараз робіць серыю сейваў і выратоўвае сваю каманду. І таксама фіксіруе дапаможнік рэферы офсайд пры апошнім стрэле гульцоў Мінска. Але ў гэтым моманце брава брамніцы Мінска, брава брамніцы зоркі БДУ. Калі казаць пра цікавы трансфер, да якога я звяртаўся, калі казаў пра Мінск, абяцаў распавесці ў кантэксце зоркі, гэта трансфер паўабаронцы Юліі Дубень, паўабаронцы такога атакуючага плана, якая нават можа згуляць нападаючую. Юлія Дубень была арендаваная Мінскам, яшчэ тым была арендавана ў Мінска зоркай БДУ, і
Пасля заканчэння сезона Юлія Дубень вярнулася ў Мінск, але толькі транзітам, каб перайсці ў стан Дынамо БДУ-ФК. І сёння гэта футбалістка ўжо адзначылася голам за свой новы клуб і паразіла браму футбольнага клуба Бабруйчанка. Трэба адзначыць, што дастаткова актыўна праводзіла сваю прэцізонку зорка БДУ. Гуляла не толькі з дзяўчатамі, але правяла 2 матчы з хлопцамі з акадэміі Юні Мінск 2006 года і перамагла ў гэтых матчах 8-0 і 5-3. І вось зноў разгортваецца атака Мінска, зноў губляе зорка цэнтр поля і толькі афсайд. І добрыя дзеянні зноў Кацярыны Камлюк выратоўваюць зорку ад 3-го гола. І выносіць папярэджанне Алёна Канаплянікова, нападаючая Мінска, бо та прабіла ўжо пасля свістка, і гэтая сітуацыя нясе пэўную небяспеку для брамніцы, якая магла пачуць свісток і не групавацца пад гэты момант і атрымаць нейкае пашкоджанне. Праз дальні закід спрабавала выходзіць з абароны Кацярына Камлюк, серыя перахопаў была і кантралюе мяч зорка БДУ. Праз фланг спрабуе разгарнуць сваю атаку, і зноў выжимаюць мінчанкі зорку ў цэнтр і на іншы фланг, і ўсё заканчваецца аўтам на карысць Мінска. Ольга Капыша не здолела спыніць гэты мяч, і ён уж пайшоў па-за полем. І вось зноў фол фіксуе судзейская брыгада, і гэта можа быць дастаткова небяспечны штрафны каля штрафной пляцоўкі Мінска, каля штрафной пляцоўкі зоркі БДУ, выбачаюся. І будзе Мінск падаваць, але такая цікавая цікава разгуляў Мінск. Здавалася, што будзе кароткі пас, але гэта быў закід амаль у штрафную пляцоўку на фланг, і зноў стварае Мінск небяспечнасць гэтымі далёкімі пасамі. І зноў фіксуе фол судзейская брыгада. І вось небяспечны момант ужо для Мінска. Выбачаюся за тое, што памыліўся ў апошнім моманце. І сапраўды кропка можа быць нават для прамога стрэлу. Прафесіяналы з мужчынскага футболу, такія як Умараў, у апошнім сезоне, напрыклад, Александр Найок, часта спрабавалі менавіта біць з гэтай кропкі, але Мінск спрабуе праз кароткі пас стварыць небяспеку, і гэта атрымліваецца. Толькі абаронца зоркі спыняе мяч, які ляцеў кудысьці ў створ варот. Але трэба адзначыць, што Кацярына Камлюк кантралявала сітуацыю і падала менавіта ў той вугал, які кантраляваўся, у які ішоў мяч, і гэты вугал менавіта кантраляваўся. Калі казаць яшчэ пра прэцізонку зоркі БДУ, то згуляла яна на турніры, які быў арганізаваны АБФФ, дзе не здолела перамагчы ніводнага разу, прайгралі 0-3 Дняпру, Дынамо БДУ-ФК 0-2, і вось гэтаму складу зборнай У-19 1-3. І таксама трэба адзначыць, што найбольш цяжкай стратай для
не толькі зоркі БДУ, але для ўсяго РЦАР, для энергетыка, для ўсёй акадэміі, школы. Гэтага цікавага праекта стала смерць у студзені яе дырэктара Владимира Антоновича Пігулеўскага. Але акадэмія захавалася, ідзе далей, і зорка БДУ працягвае свой шлях у жаночым чэмпіянаце Беларусі, нават пры ўсіх стратах, якія каманда несла ў гэтую зіму. Трэба адзначыць, што такі цікавы факт ёсць, што ў трэнера зоркі Сергея Русецкага самы слушны дзень нараджэння для жаночага футбола. Трэнер зоркі БДУ святкаваў свой дзень нараджэння 8 сакавіка, і таму трэба адзначыць, што гэта было свята не толькі для дзяўчат каманды, але і для галоўнага мужчыны, галоўнага трэнера ў гэтым складзе. І вось зноў Мінск стварае небяспеку штрафной пляцоўцы зоркі, але Кацярына Камлюк забірае мяч, які ляцеў у цэнтр штрафной, і якраз зноў кароткі выкід выходзіць з абароны. Перайшла зорка да выхаду праз дальні пас, бо дастаткова актыўна пачаў уключацца Мінск у прэсінг, але сустракаюць дзяўчаты з Мінска нават гэты элемент, яны супрацьстаяць нават гэтаму. Вось зараз зноў мяч прыходзіць да цэнтральных абаронцаў зоркі, якія цяпер спрабуюць выходзіць праз закіды, праз дальнія перадачы, але зноў жа гэта не прыносіць тых вынікаў, якія б жадалі зоркай, бо Мінск дастаткова актыўна сустракае, Мінск прэсінгуе і не дае зорцы гуляць у той футбол, у які зорка можа і хоча гуляць. Вось дальні закід, але такі дрэнны прыём, і здавалася б, без небяспекі выходзіў Мінск з абароны, але такі не вельмі добры пас ад брамніцы Мінска, і зорка магла ствараць небяспечны момант. Забірае мяч у рукі Паліна Малеева, будзе пачынаць гульню праз дальні закід, і ідзе нават вынас у цэнтр пляцоўкі, і перахоп ад зоркі, і мяч зноў жа пераходзіць да зоркі БДУ. І зноў гуляе зорка каля сваёй штрафной, гэты перапас з брамніцай, перапас паміж цэнтральнымі абаронцамі. І зноў паглядзіце, як дзяўчаты з Мінску актыўна сустракаюць, актыўна ідуць у прэсінг. Гэта такі цікавы, прыгожы еўрапейскі футбол, які мы не назіраем нават на ўсіх матчах мужчынскай вышэйшай лігі, а тут дзяўчаты заўсёды спрабуюць ісці ў прэсінг, і гэта дае вынік у перахопах, у стварэнні такой вось небяспекі каля брамы зоркі. І зараз проста не трапляе ў створ нападаючая Мінска. І у такім вось актыўным ціску прайшла ўжо палова першага тайма, і гэты ціск Мінск не спрабуе спыняць, не спрабуе неяк гуляць па ліку, а зноў жа перахопы, зноў жа актыўны ціск, зноў жа прэсінг, і не дае нічога Мінск зрабіць зорцы. Трэба адзначыць, што ў гэтым годзе футбол, менавіта жаночы футбол у Беларусі, вярнуўся ў тыя рэгіёны, у якіх жаночага футбола не было 10 і болей гадоў. Гэта, канешне ж, Віцебск, і гэта, канешне ж, Гомель, каманды, з якіх не гулялі
у жаночым чэмпіянаце з 2008 года. Ну і таксама знік з нашай карты спонсор Брэста, і яго замяніла брэсцкая Дынама. І вось стварае момант зорка, але не паспявае абаронца да мяча, які сыходзіць па-за межы нашага футбольнага поля. Надзея Васкабовіч не паспела да мяча, і будзе стрэл ад брамы. І вось такі небяспечны момант быў для брамніцы Мінска. Высока сустракалі дзяўчаты з зоркі, перахоп. І вось зараз сутыкненне, і фіксуе Алёна Канаплянікова фол. Будзе дастаткова такі небяспечны штрафны, яшчэ больш небяспечны, чым быў у Мінска каля брамы Кацярыны Камлюк. І вось будуе такі, скажем так, вялікі мінскі мур Паліна Малеева, нават седзячы ў куце сваёй брамы. І паглядзім, што зробіць Мінск. Які сейф ад брамніцы Мінска. Выбачаюся, Паліна Малаева падказваюць мне з трыбуны. Пераблытаў прозвішча з прозвішчам нашага славутага трэнера, нашага трэнера нацыянальнай каманды і Дынамо БДУФК. Ось і пачынае сваю атаку Мінск, але гэта даходзіць толькі да аўтаў на карысць зоркі БДУ на далёкім ад нас фланге. Ідзе заброс на цэнтральную абаронцу. Праз цэнтр абароны свой зноў спрабуе зорка выйсці ў атаку. І на гэты раз гэта выходзіла дастаткова добра, але такі вось прыгожы манёвр Надзеі Васкабовіч перарывае абаронца Мінска і выжимаюць гульцоў Мінска, гульцы зоркі да кутавога, да точкі, з якой падаецца кутавы, і фол фіксуе суддзя. І вось хутка пачаў Мінск гульню, і зноў паскараецца Сураўцева, і зноў яна прайграе гэты легкаатлетычны забег, і Крысціна Кіянка выносіць шмяць у аут. Зноў атакуе Мінск, але перавод на цэнтральную абаронцу не дае нічога, акрамя аута, і будзе яго падаваць Ганна Кашынская. Сас пераводзіць на далёкі фланг, і таксама гэты перавод ні да чога не прывёў. Будзе падаваць аут зорка БДУ. Перахоп ад Мінска, і можа з гэтага выйсці небяспечны момант, але фіксуе рэферы офсайд, і нічога не можа Мінск зрабіць з гэтай атакі. І пачынае сваю атаку зорка. Зноў перапас на фланзе сваім, таксама у абароне. Іванчык валодае мячом, але так дастаткова небяспечна яна пайшла сама ў дрыблінг, і праз серыю пасоў Вольга Капыша губляе мяч, і мяч пераходзіць да Мінска, які зноў стварае небяспечнасць каля брамы Мінска. І будзе кутавы. Не смагла Кацярына Камлюк зафіксаваць мяч пад сабой, і ён выходзіць менавіта ад брамніцы на кутавы удар. І паглядзім, што Мінск зможа прыдумаць з гэтага стандарта, бо са штрафных пакуль у гаражанак нічога не атрымліваецца. Будзе закід. Ён і ідзе.
далёкі закід, і там, які быў момант у нападаючай Мінска, але кантралюе сітуацыю Кацярына Камлюк, шоў стрэл з-пад абаронцы, і дастаткова небяспечна было гэта для Зоркі. Глядзім за падачай Зоркі з аўта. І літаральна некалькі метраў змагла прайсці гэта каманда да брамы Мінска. Зноў жа, як я адзначаў у пачатку матча, пачынаецца нейкі амерыканскі футбол, дзе каманды спрабуюць прайсці нейкі шлях да брамы, прайсці там нейкія 10 ярдаў, каб быць бліжэй і бліжэй да брамы. Зноў гэта серыя аўтаў, і нават нікуды не сыходзіць абаронца Зоркі БДУ, якая гэтыя аўты падае, і цяпер серыя аўтаў пераходзіць на карысць Мінска. Ідзе закід, і зноў аут на карысць Мінска. Цяпер аут на карысць Зоркі. І ўжо недзе 2-3 хвіліны дзяўчаты робяць толькі тое, што падаюць аут. І вось толькі зараз у Зоркі атрымліваецца выйсці ў атаку, і атрымліваецца гэта даволі небяспечна. Ужо у штрафной нападніца Зоркі, але добра гуляе абарона Мінска і перахоп. І бачым мы рэакцыю дзяўчыны з Зоркі БДУ. Не магу здалёк пабачыць, хто гэта, але рэакцыя поўнае расчаравання была, бо амаль палову поля прабегла нападніца, каб дзяўчаты з Мінску проста перахапілі мяч. Іванчык. Такі не вельмі добры пас, але фіксуе Алена Канаплянікова фол на карысць Зоркі БДУ. І хтосьці з цэнтральных абаронцаў Зоркі дае пас на Іванчык. Вяртаецца мяч у цэнтр абароны. І праз дальні закід ідзе амаль да штрафной Мінска. Спрабаваў Мінск выйсці з абароны, але нічога не атрымалася з гэтага выхада. І кантралюе мяч дастаткова актыўна Зорка. Спрабуе праз закіды, праз далёкія пасы уваходзіць у штрафную Мінска. Нават можна сказаць, што памяняліся каманды тактыкамі у адрозненні з першай паловай тайма, калі на пачатку Мінск спрабаваў праз такія закіды, пасы уваходзіць. Вось як Мілана Сураўцава зараз зарыентавалася, знайшла гэты мяч, стрэл, і гэта гол! Які ж прыгожы стрэл ад нападаючай футбольнага клуба Мінск. Гэта, калі я не памыляюся, была Наталя Асмыковіч. Як прыгожа яна закруціла амаль у дзявятку брамы Кацярыны Камлюк. І нічога не змагла брамніца зрабіць з гэтым мячом, нават калі б хацела. Вельмі нечакана, вельмі тэхнічна, вельмі прыгожа. Кладзе проста. Тут нельга падабраць іншага слова, менавіта кладзе гэты мяч у кут брамы у кут брамы Зоркі БДУ, нападаючая Мінска. І калі будзе складацца нейкі топ з лепшых галоў тура, то гэты гол, менавіта гэты стрэл, гэта мой першы прэтэндэнт. І вось як зараз памыляюцца абаронцы Мінска,
даюць гуляць атацы зоркі, і гэтага нельга рабіць, нават нягледзячы на тое, што лік 3-0, але прыклады мужчынскага футбола паказваюць нам, што нават лік 3-0 гэта не панацэя, гэта не зроблены результат. Усе мы памятаем легендарны камбэк Ліверпуля у стамбульскім фінале Лігі чэмпіёнаў. Усе мы памятаем легендарны камбэк Барселоны у матчы Лігі чэмпіёнаў супраць ПСЖ. Усе мы памятаем легендарны камбэк Ліверпуля і Ромы у двухматчавых серыях. І лік 3-0 гэта дастаткова добры лік, але гэта не той лік, які не дазваляе гуляць далей. Вось фол фіксуе на карысць зоркі БДУ Алены Канаплянікава. Дастаткова многа дае гэтая суддзя гуляць, але дае нагуляць толькі ў межах правіл. І кожную спробу перавесці гульню ў нейкую барацьбу суддзя спыняе. І вось дастаткова добрую атаку выцягвала зорка з гэтага моманта, але ўсё скончылася аутам на карысць Мінска. Нягледзячы на спрэчкі гульцоў зоркі, Антон Марус прымае рашэнне менавіта на карысць Мінска. І вось зараз, як я ўжо казаў, не дае Алена Канаплянікава перавесці гульню ў нейкую барацьбу, выйсці па-за межы футбола, і за кожны фол яна будзе караць каманды штрафнымі, што і робіць у гэтым моманце. І атакуе Мінск праз блізкі да нас фланг, але нічога выцягнуць з гэтай атакі не можа. Выходзіць праз цэнтр абароны зноў зорка БДУ, ідзе дальні закід у барацьбу, у якой лепш сабе праяўляюць дзяўчаты з Мінска і перахопліваюць мяч і спрабуюць пачаць сваю атаку. Але у цэнтры поля зараз мы назіралі нейкі, калі змяняць назву вядомага музычнага артыкулу, сумбур замест футбола. Але з гэтага сумбура выходзіць футбольны клуб Мінск і арганізуе сваю атаку. Нават арганізуе ён яе праз усё поле, не канцэнтруецца на нейкім адным фланзе, не канцэнтруецца на цэнтры поля, а пераводзіць гульню з фланга на фланг. І вось зараз на далёкім ад нас фланзе ішла атака, але перахоп дзяўчат з зоркі БДУ спыняе ўсе намеры Мінска і дае зорцы шанец на тое, каб выйсці з атакі, выйсці ў атаку, стварыць нейкі небяспечны момант і можа нават забіць у гэтым тайме гол прэстыжу. Ідуць тут падказкі ад дзяўчат з трыбуны выносіць наперад, і, здаецца, нічога іншага не застаецца дзяўчатам зоркі БДУ, бо усе спробы гуляць праз кароткі пас Мінск спыняе, Мінск не дае. І гэты фол даў дзяўчатам час, каб паправіць экіпіроўку, каб паправіць свае пальчаткі. І будзе, здаецца, нейкі дальні закід ад абаронцы зоркі. Ён ідзе, але не дацягваецца нападніца да мяча, і перахоп ад Мінска разгортвае атаку ўжо ў іншы бок. Дарэчы, цікава, што гэты першы тайм каманды гуляюць амаль без цэнтра, ідзе атака на атаку, і гульня глядзіцца дастаткова інтэнсіўна, цікава. Няма такіх момантаў, калі дзяўчаты проста катаюць мяч. І вось нават зараз здавалася б перахоп, але Мінск шукае гэтую небяспечнасць, гэтую небяспеку ў штрафной пляцоўцы Кацярыны Камлюк. І вось нават праз такія далёкія закіды правяраюць брамніцу зоркі БДУ і не даюць ёй
змерзнуць на гэтым сакавіцкім, але такім дастаткова зімовым надвор'і. Не вельмі далёкі вынас і не вельмі добры вынас ад Кацярыны Камлюк прыводзіць зноў да небяспекі з боку Мінска, і атрымлівала Ганна Сас мяч у той жа зоне, з якой забівала свой першы мяч сваёй каманды, але зараз мяч пайшоў вышэй брамы і не атрымалася у адной з двух дзяўчат, якія засталіся ў Мінску пасля зімы, аформіць галявы дубль. І вось паглядзіце, ідзе 42-я хвіліна, як актыўна Мінск сустракае Зорку яшчэ нават у сваёй штрафной, нават у брамніцкай пляцоўцы. І не скідае Мінск інтэнсіўнасці свайго прэсінга, нават не гледзячы на лік 3-0, нават не гледзячы на 42-ю хвіліну. І гэта вельмі цікава, але праз такія перадачы далёка мы з вамі не паедзем. І вось дастаткова жорсткі падкат, але ў межах правіл гульня ішла ў мяч і дае гуляць Алена Канаплянікава. Усё бачыла арбітр з Магілёва, але нічога слушнага не атрымалася у Зоркі БДУ. З гэтага падката мяч захаваўся у футбалістак Мінска. І вось праз гэты дальні закід ідзе, пасля гэтага дальняга закіда ідзе перахоп. У атацы ўжо Зорка БДУ дастаткова добра кантралявала мяч 18 нумар Зоркі, але благі пас прывёў да перахопу. Гэта была Міраслава Зубко. І вось зноў у сваёй атацы Мінск, зноў ідзе атака праз блізкі да нас фланг, на якім абараняецца Дар'я Іванчык. Вельмі многа працы у гэтым тайме у гэтай абаронцы. Дастаткова многа атак ідзе менавіта праз фланг Іванчык. І вось зноў жа цікава адзначыць, як гульцы Мінска шукаюць гэты мяч, сканчваюць моменты, і нават калі мяч ужо сыходзіць кудысьці ў іншую кропку, гульцы Мінска шукаюць свой момант, каб перахапіць гэты мяч, каб узяць гэты мяч пад свой кантроль і знайсці свой момант у штрафной. І вось толькі зараз уздымаецца пасля жорсткага стыка нападніца Мінска. Зноў дастаткова небяспечны штрафны. І паглядзім, што ў гэты раз зможа Мінск выцягнуць з гэтага моманта. І бачым мы на табло рэзервнага арбітра, што дадаецца да першага тайма хвіліна. Стрэл, і гэта гол! Міма. Выбачайце, не вельмі добры вугал я выбраў, каб пабачыць гэты момант, і падалося мне, што мяч заляцеў у кут брамы Кацярыны Камлюк, але лёг ён на знешняй старане брамы. І трэба адзначыць, што вось гэтая папытка Мінска прабіць штрафны ўжо можа ісці ў плюс камандзе. Перакінула нападніца Мінска той мур, які будавала Кацярына Камлюк, і вельмі небяспечна было у брамы Зоркі БДУ, бо падавалася, што калі б мяч ішоў менавіта ў створ, то гэта быў б гол. І вось ідзе падача, спрабуе нагой дагуляць гэты момант хтосьці з нападніц Мінска, але вылятае мяч па-за поле, і сканчваецца наш першы тайм пры ліку 0-3 на карысць Мінска. Гульня дастаткова актыўная, інтэнсіўная.
глядзіцца цікава. І з вами, паважаныя глядачы, мы сустрэнемся ўжо ў другім тайме, які зноў жа пройдзе на стадыёне Арцар БДУ на вуліцы Сямашкі ў Мінску. Ідзе на прастрэл, але выжимаюць яе суперніцы і стрэл! І гэта гол! Выжимаюць яе суперніцы і стрэл! І гэта гол! Здавалася б, не вельмі небяспечная сітуацыя, але зоркі БДУ, але не атрымалася ў першы раз. І вось такая небяспека у ворот зоркі БДУ, яка перарастае ў гол! Прасла праз усю абарону зоркі, і зноў Мінск стварае небяспеку і ідзе да свайго трэцяга гола. Заўсёды спрабуюць ісці ў прэсінг, і гэта дае вынік. І паглядзім, што зробіць Мінск. Які сэй! Ён і ідзе, далёкі закід, і там, які быў закіды, пасы уваходзяць. Вось як Мілана Сураўцава зараз зарыентавалася, знайшла гэты мяч, стрэл, і гэта гол! Зноў да небяспекі з боку Мінска, і атрымлівала Ганна Саз на табло рэзервнага арбітра, што дадаецца да першага тайма хвіліна. Стрэл, і гэта гол!
І вось вяртаемся мы на стадыён РЦАР БДУ, што знаходзіцца на вуліцы Сямашкі ў Мінску на другі тайм матча першага тура жаночага чэмпіяната Беларусі па футболе паміж Зоркай БДУ і Мінскам. Пасля першага тайма лік 3-0 на карысць гасцей намінальных. І трэба адзначыць, што дастаткова актыўна і цікава глядзіцца гэтае мінскае дэрбі. І вось Алена Канаплянікова дае свісток і пачынаем мы глядзець ужо другі тайм. У перапынку трэнеры не рабілі замен, і таму нагадаю вам склады каманд. Толькі даглядзім гэты небяспечны момант Мінска, што з яго атрымаецца. Мяч у цэнтры. Ідзе Мінск да штрафной пляцоўкі. І вось не атрымліваецца у гаражанак увайсці ў штрафную пляцоўку Зоркі БДУ, але Мінск захоўвае кантроль над мячом. І мяч выходзіць па-за поле, і таму звернемся зноў з вами да стартавых складаў. Зорка БДУ на браме нумар 1 Кацярына Камлюк, у абароне 11 нумар Лілія Жыголка, нумар 3 Крысціна Кіянка, нумар 8 Вольга Капыша, нумар 19 Паліна Гірчыц, нумар 18 Міраслава Зубко, нумар 22 Діяна Трапнікова, нумар 4 Дар'я Іванчык, нумар 6 Ліяна Мірошніченка, нумар 7 Надзея Васкабович і нумар 23 Діяна Бакум. І вось фіксуе суддя-фол на карысць Зоркі БДУ. Вельмі хутка пачынае Зорка гульню пасля гэтага стандарта. І пагаворым мы з вами зараз пра асноўны склад футбольнага клуба Мінск. На браме Паліна Малаева, нумар 12, і ў полі нумар 77 Александр Цверко, нумар 23 Вікторыя Марчык, нумар 30 Ганна Красікова, нумар 33 Лізавета Гіба, нумар 10 Карына Таварэвіч, нумар 4 Ганна Кашынская, нумар 99 капітан каманды Мілана Сураўцава, нумар 73 Анастасія Пабігайла, нумар 17 Наталя Асмыкович і нумар 71 Ганна Сас. І пакуль мы з вами назіраем такую актыўную гульню, але у першыя 2 хвіліны без момантаў спрабуюць каманды падысці да штрафных пляцовак адна адной, але пакуль нічога не атрымоўваецца. І зноў жа гульня ў нас зводзіцца да такой працяглай серыі аўтаў. І зараз з гэтага стандарта будуць уваходзіць у гульню футбалісткі Мінска. Зноў аут. Усё ж такі будуць рабіць трэнеры замены па ходзе гэтага другога тайму, і таму трэба адзначыць, хто ж можа увайсці ў гульню з лаўкі у абодвух каманд. У Зоркі гэта нумар 24 Діяна Асмалоўская, нумар 17 Елизавета Лапко, нумар 13 Ксенія Дубовік, нумар 5 Кацярына Чаюк і нумар 21 Діяна Шмароўская. Дарэчы, Кацярына Чаюк гэта яшчэ адзін трансфер Зоркі БДУ. Яна з'яўляецца выхаванкай гомельскага футбола і гуляла за гомельскі здюшор нумар 8 на моладзевым чэмпіянаце Беларусі. У Мінска можа разлічваць Андрей Юрьевич Пышнік на Ганну Муху, нумар 9, Тацяну Шарашавец, нумар 11. І вось дастаткова небяспечны момант каля штрафной Мінску.
нейкія спрэчкі вядуць дзяўчаты паміж сабой, але кантралюе сітуацыю Алена Канаплянікава і аддае мяч дзяўчатам з Мінска, якія атрымалі гэты штрафны. Вернемся да лаўкі футбольнага клуба Мінск. Нумар 2 Уляна Асаула, нумар 20 Дар'я Макейчык, нумар 7 Карына Станкевіч і брамніца нумар 1 Марыя Толстая. Але пакуль галоўныя трэнеры захоўваюць тыя склады, якія гулялі і ў першым тайме. І вось дастаткова небяспечны момант мог атрымацца ў Мінска, і знаходзіцца на газоне хтосьці з дзяўчат з зоркі БДУ, і здаецца, будзе выклікаць, не будзе выклікаць медыцынскі персанал Алена Канаплянікава, але медыкі зоркі БДУ ўжо былі падрыхтаваны да таго, каб выйсці на поле і дапамагчы сваёй абаронцы устаць на ногі і працягнуць гульню. Трэба адзначыць, што сёння скончыліся ўжо 2 матчы жаночай лігі 2021. Футбольны клуб Нёман з Гродна перамог футбольны клуб Віцебск з лікам 5-0, а футбольны клуб Дынамо БДУФК на стадыёне Дынамо Юні перамог Бабруйчанку з лікам 6-0. У нас жа пакуль 3-0, і ўсё ж такі трэба адзначыць, што дзяўчаты падтрымліваюць гэты тренд на атакуючы, на актыўны футбол з вялікай колькасцю галоў, і сапраўды матч цікава глядзіцца не толькі заўзятарамі каманд, але і нейтральнымі гледачамі. І не дае просто змарнаваць час, гледзячы на нейкія, не ведаю, перакаты ў цэнтры поля, а каманды заўсёды атакуюць, заўсёды нагнятаюць, ідзе ціск то на адну, то на другую браму. І вось зараз дзяўчаты з футбольнага клуба Мінск будуць падаваць кутавы. Ідзе закід у штрафную пляцоўку, нават у брамніцкую, але добра зарыентаваліся абаронцы зоркі БДУ і небяспеку ад брамы Кацярыны Камлюк адвялі. Выходзіць Мінск, уваходзіць у гульню праз аут, і ідзе такі выхад з-пад прэсінга праз сваю брамніцу, праз Паліну Малаеву, якая аддае пас на бліжэйшую да яе цэнтральную абаронцу. Зноў жа трэба адзначыць, што і ў другім тайме не спыняе свайго ціску футбольны клуб Мінск. Ён, як і ў першым тайме, як і ў першай палове гульні, цісне на браму Кацярыны Камлюк, пачынаючы з першага паса, пачынаючы з першага прыёма мячу абаронцамі. Але трэба адзначыць тое, што і дзяўчаты з зоркі БДУ пачынаюць пераймаць гэты стыль, і зараз мы бачым, што у высокім прэсінгу перакрываюць для Мінска нават нейкія не самыя такія відавочныя моманты для таго, каб аддаць перадачу. І 3 дзяўчыны ў чырвонай форме адразу сустракалі мяч, калі Паліна Малаева толькі выносіла яго з сваёй брамніцкай. І далёкі закід з аута, які прыводзіць толькі да, зноў жа, да аута. І, як я ўжо не адзін раз адзначаў, мы бачым такую вось серыю на 2-3 хвіліны, калі каманды займаюцца толькі тым, што падаюць ауты. І вось на дальняй ад нас броўцы такі вось цікавы каля футбольны момант зваліўся адзін з болбояў
пожадаем здоров'я тому чоловіку, який звалився. І такі ось усё ж таки снежны у нас сакавік, і усё ж таки атмасфера не самая вясновая, не самая футбольная пакуль. Але беларускі футбол распачаўся, беларускі футбол ідзе, і нават у снег, нават у такое холоднае надвор'е дзяўчаты гуляюць у футбол. І вось у атацы Мінск спрабавала Наталя Асмынковіч пракінуць мяч праз двух абаронцаў Зоркі, але не атрымалася нічога у нападніцы Мінска, і праз аут, праз далёкі вынас выходзіць са сваёй паловы поля Зорка, і быў дастаткова небяспечны момант, калі магла Надзея Васкабовіч даганяць мяч, выходзіць 1-1 з Палінай Малаевай, але зарыентавалася добра брамніца і адвяла ад сваіх ворот небяспеку. Але захоўваўся мяч у Зоркі БДУ, і жорстка, але ў межах правіл адбірае яго хтосьці з склада Мінска. І вось разгортваецца мінская атака, і ў апошнім падкаце змагла Міраслава Зубко вынесці мяч па-за межы нашага поля. Але аут усё ж таки застаецца на карысць Мінска, і такі далёкі закід. І ў падзенні Мілана Сураўцава ўсё ж таки гуляе рукой, бачыць гэта асістэнт рэферы Антон Марус, і падказвае Алене Канаплянікавай, што трэба гульню спыніць і перадаць уладне мячом Зорцы. І распачынае Зорка сваю атаку, праз далёкі андас фланг, але вось такое благое дзеянне прыводзіць да перахопу і да таго, што Мінск ужо сам распачынае сваю атаку. Праз блізкі да нас фланг атакуе футбольны клуб Мінск, Мілана Сураўцава зараз з мячом. Супраць яе Міраслава Зубко, якая выжимае сваю суперніцу, нават выціскае з зоны, з якой можна было зрабіць добрую падачу, і не атрымліваецца падача у Міланы Сураўцавай, і адыходзіць небяспека ад варот Мінска, але ад варот Зоркі БДУ, але на некалькі момантаў літаральна, і толькі афсайд зараз спыняе такі вось атакуючы моцны націск футбольнага клуба Мінск. Зноў жа недасканалы вынас, перахоп ад мінчанак, і праз далёкі пас спрабавалі дзяўчаты з футбольнага клуба Мінск разгарнуць в атаку, але зноў жа перахоп, і зноў перахоп толькі ўжо ад Мінска, мяч выходзіць па-за межы поля, і трэба адзначыць, што дастаткова много перахопаў, дастаткова много такіх недасканалых дзеянняў з пункту гледжання тэхнікі мы бачылі ў гэтым тайме, і вось вельмі жорстка зараз гуляе абаронца Мінск, абаронца Зоркі БДУ, але выбачаецца перад сваёй суперніцай. Гэта была Діяна Трапнікова. І зноў жа будзе падаваць свой стандарт футбольны клуб Мінск, дзе падача кудысьці да межаў штрафной пляцоўкі, але нічога не знайшлі дзяўчаты з Мінску з гэтай падачы. Вось зноў пераходзіць наш футбол нейкія межы жорсткасці, і Алена Канаплянікова ўсё ж такі выклікае медыкаў
зоркі БДУ, бо знаходзіцца на газоне пасля жорсткага стыку хтосьці з дзяўчат. Ось у апошнюю літаральна хвіліну-две побачылі мы 3 ці 4 такіх жорсткіх моманты, і павінна Алена Канаплянікова трымаць гульню ў сваіх руках, трымаць градус гульні ў сваіх руках і не дазваляць камандам пераводзіць футбол у нейкую барацьбу, у нейкую неспартыўную дысцыпліну. І выходзіць Дыяна Бакум з медыкамі па-за межы поля. Пажадаем нападніцы зоркі БДУ здароўя. І спадзяемся, што літаральна праз некалькі нават секунд зможа Дыяна вярнуцца ў гульню. Але пакуль назіраем за спробай Мінска перайсці ў атаку пасля перахопа. І да гэтай пары аказвалі дапамогу Дыяне Бакум. Здаецца, можа яна выйсці на поле, чакае выклік ад арбітра для таго, каб працягнуць гульню. І вось фол супраць гульцоў Мінска дазваляе Дыяне Бакум выйсці на газон. Усё з ёй добра. Атрымала яна дапамогу медычнага штаба і працягне нападаючы зоркі БДУ гульню. Вось і зараз менавіта яна ўключаецца у абарону і спрабуе не даць Мінску прайсці да штрафной пляцоўкі зоркі, што атрымалася. Зорка перахапіла мяч і зараз спрабуе разгарнуць сваю атаку. Нават аднекуль здалёк чуецца працяглы крык «Зорка, зорка!», нягледзячы на тое, што у мужчынскім футболе вялікая колькасць фан-сектароў байкатуе матчы, але ўсё ж такі на жаночы футбол заўзятары зоркі ходзяць і падтрымліваюць сваю каманду. Не ведаю, ці гэта фан-сектар, ці гэта проста заўзятары, якія прыходзяць на трыбуну проста паглядзець футбол, але чулі мы аднекуль здалёк усё ж такі гэтая моцная зорка. І трэба адзначыць, што ўсё ж такі вельмі патрэбная зорцы падтрымка, бо лік 0-3 не на іх карысць, і трэба прыдумляць Сергею Русецкаму нешта, каб пераламіць гэтую гульню, каб змяніць яе ход на карысць зоркі. І як я адзначаў у першым тайме, лік 3-0 гэта ўсё ж такі той лік, пры якім можна гуляць, асабліва ў жаночым футболе, які адзначаецца такімі дастаткова які азначаюцца такімі вельмі рэзультатыўнымі гульнямі, выніковымі. І вось нічога зноў не атрымалася ў зоркі, але такі небяспечны выхад з абароны прывёў да перахвату і стрэлу па варотах Паліны Малаевай, і толькі апошняя абаронца, якая стаяла на шляху мяча ў браму, гэта была Лізавета Гіба, не дазволіла яму патрапіць у браму Паліны Малаевай. Але ўсё ж такі працягвае ціснуць зорка, толькі зараз праз выкід з аўта згубіла мінская каманда мяч. Перайшло валоданне да футбольнага клуба Мінск і разгортваюць гаражанкі ўжо сваю атаку. Таварэвіч
ідзе далёкі пас бліжэй да межаў штрафной, але нічога з яго не атрымліваецца. І перахоп ад зоркі, і спрабуе зорка пабегчы у контратаку, але зноў жа перахоп, зноў жа недасканалае тэхнічнае дзеянне, якое не дазваляе гульцам зоркі БДУ выйсці у нейкую хуткую атаку і паспрабаваць знайсці сваё шчасце каля брамы Паліны Малаевай. І вось рыхтуецца у нас першая замена у складзе зоркі БДУ. Бачым мы, але пра замену потым. Тут зараз у Мінска разгортваецца вельмі небяспечны момант, і праз серыю стрэлаў Мінск прыходзіць да кутавога. І замест Міраславы Зубко выходзіць у нас Ксенія Дубовік. Вельмі вялікі аб'ём працы дала Міраслава у першым тайме, вельмі многа адпрацавала яна менавіта ў абароне, менавіта ў адборы. І трэба адзначыць, што у гэтых кампанентах вельмі многа не дала зрабіць Мінску Міраслава Зубко. І вось не прыводзіць да выніку падачы з кутавога гульцамі Мінска, і Кацярына Камлюк будзе выносіць мяч са сваёй брамніцкай. Праз кароткі пас выходзіла зорка БДУ з абароны, але недасканала рабіла гэта быў перахоп, і здавалася, што можа стварыць Мінск зноў жа небяспечны момант, як рабіла каманда гэта ў першым тайме, але праз сваю лінію абароны, праз сваю брамніцу вырашыў Мінск распачаць гэтую атаку і не атакаваць хутка, а падтрымаць мяч, збіць нейкі тэмп атак зоркі БДУ, якіх мы за гэтыя хвіліны другога тайма бачылі дастаткова многа, і падтрымаць мяч пад сваім кантролем. І вось зараз вельмі спрашаюцца з асістэнтам рэферы дзяўчаты з зоркі БДУ. Па іх меркаванні сышоў мяч за лінію поля, але кантраляваў сітуацыю Антон Марус і прыняў адзінае слушнае рашэнне працягнуць гульню. І вось разгортвае сваю атаку Мінск дастаткова было небяспечна, бо не ўсе абаронцы зоркі паспелі вярнуцца да сваёй брамы, і змог Мінск зноў жа атрымаць кутавы. І паглядзім, што зараз выцягне намінальны госць стадыёна Рыцар БДУ з гэтага стандарта. Зараз праз кароткі пас разгулялі мінчанкі стандарт, але потым пайшоў закід на далёкую стойку, які не прывёў да стрэлу у створ брамы Кацярыны Камлюк. Мяч пайшоў некуды да дзяўчат і хлопцаў, якія гэтыя мячы падбіраюць. Вышла зорка БДУ з абароны, але прэсінг Мінска і гэты ціск патрабуе вяртання мяча ў абарону. І толькі зараз змагла зорка БДУ праз далёкі закід выйсці ў атаку, але нічога не атрымалася з яе. І падслізнулася там на далёкім фланзе абаронца Мінска, што прывяло да перахопу. Зноў жа, як мы адзначалі, браку перадачы і перахоп ужо са стараны футбольнага клуба Мінск, які вельмі небяспечную атаку разгортвае. Асмыковіч аддавала ў цэнтр. Зноў жа ішоў пас назад на Наталю, яна не прымала, прапусціла мяч далей. І
Гэтай перапасоўкі мінска каля штрафной пляцоўцы. У штрафной пляцоўцы зоркі БДУ не прывялі ні да чаго. І зараз валодае мячом брамніца зоркі БДУ Кацярына Камлюк, бярэ на яго ў рукі і патрабуе ад сваіх дзяўчат ісці далей, але неяк не атрымаўся далёкі закід, ён патрапіў у паўабаронцу Мінска, мяч пайшоў да штрафной, але там дзяўчаты з зоркі БДУ яго адабралі ў межах правіл, і вось зноў брак у тэхнічных дзеяннях. Нешта у другім тайме не вельмі атрымліваюцца перадачы у дзяўчат зоркі, асабліва далёкія перадачы. Мы ўжо можа 10, а можа і болей такіх перадач у многіх дзяўчатам з Мінска налічылі за другі тайм. І вось ідзе ў нас 71-я хвіліна. Нельга казаць, што гуляе Мінск па ліку. Спрабуе Мінск разгортваць атакі, спрабуе забіць яшчэ, але ўсё ж такі трэба адзначыць, што лік патрабуе ад зоркі ісці наперад, разгортваць свае атакі, недзе губляць пазіцыю ў абароне, і гэта дае Мінску шансы ў контрвыпадах, у контратаках, чым Мінск вельмі часта карыстаецца, але пакуль гэта не прывяло да сапраўды небяспечных момантаў каля брамы Кацярыны Камлюк. Калі заглядваць у другі тур, але ў другі тур мы заглянем пазней, пакуль ішла такая небяспечная атака Мінска, якая зноў жа скончылася тэхнічным бракам. Ішоў далёкі пас на бліжэйшы да нас фланг, які перахапіла абаронца зоркі БДУ. І вось зараз зорка выходзіла з абароны, але не атрымаўся гэты далёкі закід, зноў жа з мячом Мінск. І апошнія літаральна хвілін 7-8 мы глядзім за тым, як дзяўчаты перахопліваюць мяч адна ў адной. І на 73-й хвіліне мы бачым першую жоўтую картку. І гэтую жоўтую картку атрымлівае нехта з абаронцаў Мінска. І атрымлівае зорка шанец на дастаткова небяспечны штрафны. Дастаткова актыўны на сваёй лаўцы Сергей Русецкі. Чуем мы яго падказкі, як трэба расстаўляцца дзяўчатам зоркі, што трэба рабіць на гэтым штрафным. І другая замена рыхтуецца у зоркі БДУ, але пакуль глядзім за гэтым стандартам, з якім справіліся дзяўчаты з Мінска. Вось нехта з гульцоў зоркі ўжо пераапранаецца, гэта 21 нумар. Гэта Дыяна Шмароўская, якая апошні сезон правяла ў стане гродзенскага Немана, і выйдзе на газон замест Вольгі Капышы. Нумара 8, якая таксама, як і Міраслава Зубко, якая сышла з поля першай, зрабіла вельмі многа працы менавіта ў абароне. Выхад Дыяны Шмароўскай — гэта, як мне падаецца, спроба трэнера зоркі БДУ пашукаць нейкага шчасця ў атацы, бо па апошнім сезоне за Нёман Дыяна праяўляла сабе як добры гулец менавіта атакуючага плану. І пра гэта сведчаць тыя 8 галоў, якія яна забіла за сваю кар'еру за Нёман. Аут у пользу зоркі БДУ. Праз гэты стандарт спрабуе разгортваць сваю атаку каманды гаспадар. І трэба адзначыць, што у еўрапейскім футболе, у еўрапейскім менавіта мужчынскім футболе, ауты — гэта адзін з
сучасных трендаў. І зараз дзяўчаты з зоркі будуць падаваць кутавы. Ну і трэба вярнуцца да тэмы з аўтамі, што нават такія вядомыя клубы, як Ліверпуль, наймаюць сабе трэнераў менавіта па аўтах, і вось ідзе падача кутавога, нічога не змаглі выціснуць дзяўчаты з зоркі БДУ з гэтага стандарта. Трэба адзначыць, што і вось другі кутавы мы пабачым у выкананні зоркі БДУ, а потым вернемся да нашай думкі пра аўты і еўрапейскі футбол. Зноў жа нічога не атрымалася у дзяўчат зоркі з гэтага кутавога. Паліна Малаева хутка пачала гульню ад сваёй брамніцкай. І трэба адзначыць, што тренд на аўты ў еўрапейскім футболе і ў светным футболе вярнуўся пасля Еўра-2016 года, калі зборная Ісландыі, якая ўпершыню згуляла на такім форуме, уразіла ўсю Еўропу сваімі вельмі небяспечнымі аўтамі. Вось разгортвае сваю атаку футбольны клуб Мінск. Пачынаюць яны праз лінію абароны, змяняюць праз яе фланг. І зноў жа па бліжэйшым да нас фланзе, як і ў першым тайме, вядзе сваю атаку футбольны клуб Мінск. Але перахоп, і мяч пераходзіць да дзяўчат з зоркі. Але вяртаючыся да думкі пра аўты, трэба адзначыць, што сапраўдную рэвалюцыю у гэтым кампаненце гульні зрабіў ірландскі гулец Рорі Дэлап, які многа гадоў гуляў у англійскай прэм'ер-лізе, і аўты Дэлапа былі настолькі ж небяспечнымі, як у вялікай колькасці каманд небяспечнымі з'яўляюцца кутавыя. Вось зараз такая дастаткова жорсткая барацьба у цэнтры поля, але стрымлівае гэтую барацьбу Алена Канаплянікава, не дае зноў жа футболу перайсці ў барацьбу. І трэцяя замена у складзе зоркі. Пры гэтым Андрэй Пышнік яшчэ не выкарыстаў ніводнага слота, і выйшла ў нас Діяна Асмалоўская пад 24 нумарам. Діяна Асмалоўская гэта паўабаронца, ёй 18 гадоў, і паспрабуе Діяна ўнесці нейкія змены ў гульню, якая пакуль, дакладна скажам, не складаецца у футбольнага клуба «Зорка» БДУ. І будзе выносіць са сваёй брамніцкай мяч Паліна Малаева, дзе дастаткова далёкі закід, амаль у цэнтр поля, але гульцы Мінска не атрымліваюцца у гульцоў Мінска нешта зрабіць з гэтым момантам. І вось рыхтуецца у нас першая замена ад Андрэя Пышніка, дэбютная для трэнера замена у жаночым чэмпіянаце. І рыхтуецца выйсці на поле Ульяна Асаула. Паўабаронца, таксама 18 год гэтай дзяўчыне. І калі дзяўчаты, якія выходзілі
у зорцы БДУ ім патрэбна ўносіць нейкія змены у гульню, рабіць нейкі пералом у гульні, то Уляна Асаула выходзіць менавіта для таго, каб захаваць той вынік, які зарабіў Мінск за першы тайм, і даць нейкі перапынак камусьці з гуляючых у асноўным складзе дзяўчат, бо нягледзячы на лік, вельмі многа працы у дзяўчат з Мінска, і вось жорсткі фол. Алена Коноплянікова показвае жоўтую картку. Показвае жоўтую картку. Не прабачае магілёўская суддзя гэты момант, і нават чуліся моманты з трыбун, што трэба было выдаліць Наталю Асмыковіч, але суддзя прымае слушнае рашэнне і паказвае Наталі толькі жоўтую картку. Вось рыхтуецца замена ў Мінска. Зараз побачым на табло чацвёртага суддзі, хто у нас адправіцца на лаўку, і гэта Александра Цвірко, нумар 77. І замест яе выходзіць, як я ўжо адзначаў, Ульяна Асаула. Замена, як мы бачым, па пазіцыі адпраўляецца Ульяна на тую менавіта на тую пазіцыю, на якой гуляла Александра Цвірко, і адразу трэба другому нумару Мінска ўключацца ў гульню, бо дастаткова небяспечнае становішча было каля штрафной пляцоўкі Мінска, але змаглі дзяўчаты выйсці з-пад ціску і нават атрымаць аут на сваю карысць. І вось праз такія дальнія закіды спрабуе заходзіць у атаку Мінск, але зноў жа атрымлівае аут, зноў жа некалькі там 20-30 сантыметраў поля Мінск прайшоў, і пераходзіць валоданне да дзяўчат з зоркі БДУ. І адразу другая замена рыхтуецца у футбольнага клуба Мінск. Рыхтуецца выйсці Тацьяна Шарашавец, абаронца, 19 год. Якая у апошнім сезоне была адной з асноўных складала аснову зборнай У-19. Аут на карысць зоркі БДУ, і нешта ідзе падсказка, тое, што напрацоўвалі, і цікава будзе паглядзець, што ж дзяўчаты напрацоўвалі на трэніроўках і што яны такога хочуць нам прадэманстраваць. Але перахоп ад Мінска, Сураўцева добра зарыентавалася ў сітуацыі, і ідзе атака футбольнага клуба Мінск. Праз блізкі да нас фланг зноў жа Мінск атакуе. Вельмі много атак Мінск арганізуе менавіта праз гэты фланг, і гэта падача ідзе вышэй за браму, вышэй за усіх, хто знаходзіўся ў штрафной, і мяч апынуўся на сетцы брамы Кацярыны Камлюк. Праз кароткі пас зноў жа выходзіць зорка БДУ, і толькі пасля гэтага ідзе дальні закід у цэнтр поля, але зноў жа Мінск выціскае зорку з тых пазіцый, якія яны атрымалі, і вымушаны дзяўчаты з зоркі БДУ усе 84 хвіліны, якія мы
глядзім гэты футбол, пастаянна выходзіць з-пад ціску футбольнага клуба Мінск і не спыняецца ціск гэтай каманды, нават нягледзячы на тое, што ідзе другі тайм, Мінск не спыняе прэсінг, Мінск не спыняе ціск і гуляе менавіта ў ту гульню, якую гуляў і ў першай палове сустрэчы. І вось калі першы падкат ад абаронцы зоркі БДУ ішоў мяч, то другі быў дастаткова жорсткім і спыняе гульню Алена Канаплянікава і дае магчымасць Мінску зрабіць замену. І сыходзіць у нас з поля нумар 4 Ганна Кашынская. Замест яе, як я адзначаў, нумар 4 Тацяна Шарашавец. Пайшоў моцны закід дзяўчат з Мінска, барацьба недзе ў Брамніцкай і ўсё ж такі ад нападніцы Мінска, ад кагосьці з гасцей стадыёна Арцар БДУ пайшоў мяч па-за поля і Кацярына Камлюк зноў жа кароткім пасам пачынае гульню ад сваёй Брамніцкай. І вось паглядзіце, зноў жа сустракае вельмі высока Мінск, зноў жа прапануе суперніцам моцны ціск, зноў жа патрабуе гуляць у сваю гульню. І рыхтуюцца ў нас яшчэ 2 замены у футбольнага клуба Зорка БДУ. Гэта будуць уже 4-я і 5-я замены. І рыхтуецца у нас да выхаду на поле Кацярына Чаюк, пра якую я гаварыў у кантэксце трансфераў, і Лізавета Лапко. І вось такая вельмі небяспечная контратака атрымліваецца у дзяўчат Зоркі БДУ, але выйшла з брамы Паліна Малаева, паспела да сваёй брамы абаронца і зарыентаваліся дзяўчаты вельмі добра. І які закід ідзе! Гэта нават не закід, гэта нават стрэл каля брамы Паліны Малаевай, але кантралявала Паліна той кут, куды ідзе мяч. І вось ідуць замены. Крысціна Кіянка сыходзіць і Дыяна Бакум. Ну, Дыяна, як мы бачылі, атрымала вельмі жорстка па нагах. Яе выводзіў медыцынскі штаб з поля і атрымлівала на дапамогу ад медыцынскага штаба. І вось якая атака ад Зоркі. І літаральна сантыметраў, нават можа міліметраў не хапіла нападніцам Зоркі, каб забіць усё ж такі мяч у браму Паліны Малаевай. Але ўсё ж такі застаецца брама Мінска ўсё ж такі сухой. І вось выходзіць Мінск у атаку. Ідуць падказкі ад дзяўчат з трыбун Ліза Сустракай. І зарабляе Мінск кутавы. Дзяўчаты з Зоркі БДУ, якія знаходзяцца каля нас на трыбунах, вельмі актыўна падтрымліваюць сваіх, вельмі многа падказваюць, вельмі так эмацыйна паводзяць сабе на трыбунах стадыёна Арцар БДУ. І часта можна пачуць менавіта падказкі такія гульнявога плану, каго сустракаць, дзе знаходзіцца і так далей. Ідзе падача кутавога ад Мінску. Вельмі многа стандартаў мы сёння з вами пабачылі, і кутавых, і штрафных, але пакуль што каманды не могуць нічога зрабіць з гэтымі са сваімі стандартамі. І дзе свісток ад Алены Канаплянікавай, трэба паўтарыць
вынос мяча, зноў жа праз кароткі пас выходзіць Кацярына Камлюк і трымае мяч зорка БДУ. Спрабуе ўжо праз дальні закід, праз пошук нейкіх вольных зон выйсці ў сваю атаку, і дастаткова добра, як мы бачым, гэта атрымліваецца. Паліна Малаева гуляе на выхадзе і адводзіць небяспеку ад сваёй брамы. Нейкія нешта атрымала Мілана Сураўцева ад свайго трэнерскага штаба. Падыходзіла яна да лаўкі, рыхтуецца ў Мінска замена. Таксама мы бачым на табло, што дададзена 2 хвіліны да другога тайма. І Ганна Муха знаходзіцца каля броўкі і чакае свайго часу ўзмацніць гульню футбольнага клуба Мінск. Вось мяч выходзіць у аут, і ідзе падказка для галоўнага арбітра, што будзе замена. Замест Ганны Красікавай выйдзе Ганна Муха і атрымлівае на свае нейкія 2 хвіліны, каб сябе праявіць у гульні гэтага першага тура. Усё ж такі вернемся мы да пытання, што чакае дзяўчат у другім туры. Зорка у матчы другога тура згуляе з Віцебскам, паедзе гуляць на поўнач, а футбольны клуб Мінск у другім туры згуляе з футбольным клубам Бабруйчанка у славутым футбольным горадзе Бабруйск. І вось, магчыма, адна з апошніх спроб Мінска перайсці ў атаку. Цягне мяч нападніца, сама цягне, і гэта гол! Як жа стварыла момант Наталя Асмыковіч. Проста пасля укіду з ауту ўсё зрабіла сама працягнула, сама абводзіла ўсіх суперніц, сама стрэліла па браме, і 4-й гол залятае у браму Кацярыны Камлюк. І працягваецца ўсё ж такі трэнд з апошняга сезону. У апошнім годзе Мінск двойчы перамог зорку БДУ з агульным лікам 10-2. І ў гэтым сезоне у першым матчы мы можам назіраць на табло цифры 4-0. Мінск перамагае у першым туры жаночай лігі 2021 чэмпіяната Беларусі па футболе. З вами на гэтым матчы працаваў ваш каментатар Іван Міцкевіч. Пабачымся з вами на жаночым футболе і працягваем глядзець беларускі футбол.